Вітаю, шановне господарство! Гэта канал Яна Хімічева. Мяне зовут Яна Карслян. На гэтым канале я перакладаю з мовы навуковай на звычайную беларускую. Тлумачу простымі словамі штодзённыя рэчы. Цісненькі падабайкі, подписывайтесь на канал и поехали! И сегодня мы разбираемся с тем, чему червоное вино сполучается с червоным мясом, а белое вино с рыбой. Самым уплывовым інгрэдыентам чырвонага мяса з'яўляецца тлушч, бо менавіта высокі склад тлушчу надае чырвонаму мясу яго смак. Калі вы жуеце кавалак чырвонага мяса, тлушч з мяса пакрывае язык і нёба, паніжаючы гэтым самым адчувальнасць смакавых рэцэптараў. У выніку другі ўкус чырвонага мяса менш смачны, чым першы. Прыслухайцеся да сябе наступны раз, калі харчуецеся мясам. Стейк быў бы нашмат смачнейшы, калі б яго можна было пасмакаваць пасля мыцця языка паміж укусамі. На шчасце, ёсць спосаб змыць тлушчавы налёт у роце без мыцця языка. Чырвонае віно змяшчае павярхоўна актыўнае рэчыва, якое літаральна ачышчае рот, эфектыўна выдаляючы тлушчавы налёт. І тым самым аднаўляючы адчувальнасць смакавых рэцэптараў і тым самым дазваляючы смакаваць наступны кавалак чырвонага мяса напоўніцу як упершыню. Хімічнае рэчыва ў чырвоным мясе, якое забяспечвае мылападобнае дзеянне, завецца дубільная кіслата. Гэта асобая форма класаў рэчываў танінаў. Як астэрат натрыю ў мыле, дубільная кіслата чырвонага віна складаецца як з непалярнай складанай вуглевадароднай часткі, так і з палярнай часткі. Палярная частка дубільных кіслаты лёгка раствараецца ў палярнай сліне, а непалярная частка дубільнай кіслаты лёгка раствараецца ў тлушчавай плёнцы, якая пакрывае ваша нёба. Калі вы пацягваеце чырвонае віно, у вашай сліне ўтвараюцца міцэлы. Сумесь міцэл завецца міцэлярная эмульсія. Про эмульсіі, або іншымі словамі эмульгатары і эмульсіфікацыю я рассказывала ў вось гэтым відэа. Значыць, гэтая міцэлярная эмульсія з малекуламі тлушчу, растворанымі ўнутры, лёгка змываецца пры праглатванні. Белыя віна дрэнна спалучаюцца з чырвоным мясам, таму што ў іх адсутнічае або паніжаная колькасць дубільнай кіслаты, неабходная для ачышчэння смаку тлушча. Дубільная кіслата паступае з вінаграднай лупіны, а лупіна ўваходзіць у працэс закісання менавіта чырвоных вінаў. Для белых вінаў не. Паколькі большасць рыб змяшчае значна менш тлушчу, чым чырвонае мяса, рыбу можна ўжываць без дадатковага спажывання павярхоўна актыўных рэчываў, кшталту танінаў. А яшчэ, акрамя таго, дубільная кіслата мае моцны водар, які можа перабіць далікатны смак, якім валодаюць многія рыбы. Адсутнасць дубільнай кіслаты ў белых відаў надае ім больш лёгкі водар, чым чырвоныя віны. І большасць людзей аддаюць перавагу гэтаму больш лёгкаму густу для абеду з рыбай. Цяпер, ведаючы правіла, вы можаце рабіць выключэнні з яго. Напрыклад, падаваць тлустенькую рыбу ласось з тлустенькім соусам бешамель з чырвоным віном, насуперак правілу. На гэта ў мяне ўсё. Пішыце вашы каментары, цісненькі падабайкі. Дзякую вам за прагляд, да пабачэння!